У чым Лукашенко прызнаўся і пра якую бяду расказаў, у які скандал трапіла яго дыпламатка, а таксама хто і чаму просіць дапамогі беларускіх чыноўнікаў. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Геапалітыка, каровы і прызнанне Лукашэнкі. Сёння ён на сваім верталёце прыляцеў у Дрыбінскі раён Магілёўшчыны, дзе наведаў племянны завод па развядзенні кароў герафордскай пароды. Там Лукашенко прабегся па фермах, панаракаў на падзеж жывёлы і сам атрымаў у падарунак цяжарную карову. Але ж самае цікавае пачалося пасля, бо Лукашенко пачаў расказваць і пра палітыку, і пра сваіх апанентаў, і нават пра нядаўнія небяспечныя падзеі ўнутры Беларусі. Дык вось аказалася, што цяпер Лукашенку найбольш непакояць беспілотнікі і метады барацьбы з імі. У нас лесов много, но тем не менее вот здесь стоим. Если бы служба безопасности вас не защищала, вы даже не заметили это. Могли бы бахнуть тут и все. Але нават з гэтай тэмы Лукашенко чамусьці выруліў на хібы міністра сельскай гаспадаркі, і Юрый Горлаў у чарговы раз атрымаў выспятка. Адметна, што апошнім часам Лукашенко праходзіцца па Горлаве ледзь не на кожнай нарадзе ці сустрэчы, і гэтае таксама не стала выключэннем. Цяпер Лукашенко паабяцаў адправіць міністра ў штурмавікі. Ну все побежали, увидели и генералы, и полковники, все бегут. А как? А в войну? Я что, буду бегать? А кто-то будет отдыхать? Нет, ребят, кто впереди? Вот Горлов, он пойдет впереди штурмовиком, если не построит профилакторий для телят. Ну, будет руководить ротой. Построю и пойду. Да, лучше построй, а там уже... Вяртаючыся да беспілотнікаў, Лукашенко нечакана прызнаў, што на тэрыторыі Беларусі на днях упаў дрон, і паводле яго слоў гэта адбываецца не ўпершыню. Ён заявіў, што ў апошнім выпадку беспілотнік быў украінскім, і пры яго падзенні траўму атрымала нейкая жанчына. Таксама ён пачаў апраўдвацца, чаму ўлады Беларусі замоўчваюць такія сітуацыі. Бо, цытата, «Так сталася, што вайна ідзе побач. Ну так, мы можам пакрычаць, але што ад гэтага зменіцца? Нічога». Канец цытаты. Таксама Лукашенко пахваліўся тым самым арэшнікам і заявіў, што калі Захад палічыць законнай цэллю размешчаныя ў Беларусі ракеты, то, маўляў, і калі ласка. Як звычайна, тут не абышлося без хамства. Цытата. «У нас ёсць чым дастаць, таму я б ім параіў не бразгаць языком і не вякаць». Канец цытаты. Затым Лукашенко ганарліва распавёў пра ілжывыя арэшнікі. Па яго словах, у выпадку пагрозы будуць выведзеныя адразу 10 аднолькавых ракетных комплексаў, з якіх толькі адзін будзе сапраўдным. Дозу геапалітычнай аналітыкі ад Лукашэнкі прысутныя таксама атрымалі. Калі коратка, то іранскую аперацыю Ізраіля і Штатаў ён ацаніў вось так. Приехали, ружье в руки, вперед, рванули. Что получилось? А ничего. Ну і акрамя таго, Лукашенко прызнаў, што актыўна працягвае перамовы з амерыканцамі. Цытата. «Абмяркоўваем усё ў комплексе, і эканамічныя пытанні і санкцыі. Там пытанняў 10. Вядзем з імі перамовы па ўсіх пытаннях». Канец цытаты. Тут таксама ідзе гаворка і пра чарговае вызваленне палітычных зняволеных. Прычым цяпер Лукашенко ўжо здаў назад. Ён нібыта даў дазвол, каб вызваленыя заставаліся ў Беларусі, але ж адразу папярэдзіў, што ў выпадку нейкай актыўнасці усіх вызваленых адправіць назад у турму, напляваўшы на ўсе законы. И я им и здесь говорю, если кто-то попробует повторить 20-й год, а там мы все с вами хлебнули в 20-м году, реакция будет жесточайшая. Скажу больше, не глядя ни на какие законы и законодательства, я буду на это жесточайше реагировать, потому что Алена меня возненавидит. Сейчас она меня любит, а завтра возненавидит, потому что я не защитил страну. Калі што, Алёна, якую згадывае Лукашенко і якая нібыта яго пакуль любіць, гэта вядомая прапагандыстка і удзельніца яго пула Алёна Сырова. Вось яна стаіць у белай курцы непадалёк ад свайго калегі па ухваленню ўлады Ігара Тура. Таксама адметна, што Лукашенко зноў адмаўляе беларусам у суб'ектнасці. Паводле яго, грамадзяне, якія выступілі супраць улады, рабілі гэта выключна за грошы і па загадзе заходніх куратараў. І тут цікава, ці то Лукашенко і сапраўды сам у гэта канчаткова паверыў, ці ўсё яшчэ спрабуе пераканаць у гэтым сваіх паплечнікаў і іншых беларусаў. Вы хотите освободить тех, кого вы когда-то наняли, чтобы нас свергнуть. Но это так. Ну что, будем на этом жить? Время меняется, жить-то надо. И вопрос же не во мне, а вопрос в стране. Посадим.
как только букву закона приступили, как ко всем. А что, министра вчера посадили или позавчера, а на них смотреть будем? Закон для всех един. Нарушил закон, иди. Усё больш улады Мікалаю Карпянкову і яго сілавікам. Цяпер атрады, якія ствараліся ім па ўсёй Беларусі, становяцца воінскімі часцямі ў складзе ўнутраных войскаў. Агулам ужо было створана 13 такіх атрадаў, і яны складаюць ужо больш за траціну ад усіх унутраных войскаў. І калі спачатку тыя атрады выстаўлялі як абаронцаў ад дыверсантаў, то цяпер улады і не хаваюць, што значная частка працы спецназаўцаў гэта барацьба з беларусамі ўнутры краіны. Яны у поўным баявым абмундзіраванні ўламваюцца ў дамы і кватэры і затрымліваюць людзей за каментарыі ці грашовыя данаты. Тым часам сілавікі пайшлі па хрысціянскіх верніках. Паводле праваабарончага цэнтра «Вясна» за тыдзень былі затрыманыя мінімум 3 сям'і ў розных гарадах Беларусі. Што ім інкрымінуюць і колькі дакладна чалавек схапілі, пакуль высвятляецца, але ж усе гэтыя сем'і аб'ядноўвае актыўная і шчырая прыхільнасць да хрысціянскай веры. Дыпламатка Лукашэнкі трапіла ў скандал. Проста падчас 61-й сесіі Савета ААН па правах чалавека адбыўся канфлікт паміж былой палітзняволенай Палінай Шарэндай-Панасюк і супрацоўніцай Міністэрства замежных спраў Беларусі Ларысай Бельскай. Шарэнда-Панасюк падышла да лукашэнкаўскай чыноўніцы з партрэтамі 2 жанчын палітзняволеных – Вольгі Маёравай і Алены Лазарчык. Абедзве жанчыны былі асуджаныя па цэлым шэрагу палітычных артыкулаў. Лазарчык далі 9,5 гадоў калоніі, а Маёравай прысудзілі ажно 21 год. Шарэнда-Панасюк кажа, што яна свядома падышла з гэтымі партрэтамі да Ларысы Бельскай, каб паказаць, які рэжым тая прадстаўляе. У выніку раззлаваная лукашэнкаўская дыпламатка вырвала адзін з партрэтаў і прыгразіла выклікаць паліцыю. Беларускі бізнес просіць дапамогі і абароны ў чыноўнікаў. Прычыны дзве, і яны вельмі розныя. Па-першае, прадпрымальнікі просяць дзяржаву змяніць беларускае заканадаўства аб правах спажыўцоў. Маўляў, пачаўся так званы спажывецкі экстрэмізм, і ад кліентаў прыходзіць шмат прэтэнзій. Многія нібыта шукаюць хоць якія парушэнні сваіх правоў і пасля спрабуюць любымі спосабамі выцягнуць з кампаніі грошы. Другі момант – гэта рэальная праблема, якая даўно ўжо закранула ўсю Беларусь, і гаворка ідзе пра дэфіцыт кадраў, які цяпер дакаціўся і да прыватнікаў. Для вырашэння праблем прапануецца спрасціць умовы найму, укараніць гнуткія формы занятасці, больш актыўна прыцягваць студэнтаў да працы і ўвесці механізмы абароны кампаній ад пераваблівання супрацоўнікаў. Кадравую праблему ў прыватным сектары падняў нават асабіста прэм'ер-міністр Аляксандр Турчын, але ён гэта какетліва звязаў з дэмаграфічнымі фактарамі, зніжэннем нараджальнасці і старэннем насельніцтва. У Брэскай вобласці 2 мужчын у розных месцах загінулі аднолькавай смерцю. Цела 61-гадовага жыхара Кобрына ў яго ўласным доме знайшла знаёмая, якая прыйшла ў госці. Медыкі, якія прыбылі на месца, канстатавалі смерць мужчыны. Прычынай смерці жа стала механічная асфіксія. Загінулы падавіўся кавалкам мяса. Аналагічны выпадак адбыўся ў Драгічынскім раёне. Там цела 67-гадовага вяскоўца выявіла сястра. У крыві абодвух мужчын выявілі алкаголь, то бок яны насмерць падавіліся, калі закусвалі. А ў Чачэрскім раёне 71-гадовы пенсіянер загінуў пасля таго, як вырашыў зрабіць добрую справу. Мужчына спрабаваў прыбраць з дарогі дрэва, якое упала проста на трасу. У той жа момант кіроўца газелі не разлічыў хуткасць, не паспеў затармазіць і ўляцеў проста ў тое дрэва. У выніку пенсіянер атрымаў цяжкія траўмы і сканаў у машыне хуткай па дарозе ў бальніцу. Знакаміты беларус нагаварыў такога, што лепш бы маўчаў. На расійскім сайце Sports.ru з'явілася інтэрв'ю з алімпійскім чэмпіёнам 2008 года па цяжкай атлетыцы Андрэем Арамнавым. Гэты ураджэнец Барысава пасля свайго алімпійскага трыумфу трапляе на старонкі прэсы пераважна праз розныя скандальныя сітуацыі, звязаныя з ужываннем алкаголю і іншых рэчываў. Цяпер, сярод іншага, былы спартсмен выказаўся па актуальных палітычных праблемах сучаснасці і, шчыра кажучы, гаварыў дзікухі. У вайне ва ўкраіне Арамнаў стаіць цалкам на баку Масквы, з якой цалкам сябе асацыюе. Ён гаворыць, цытата: «Нам выгадная працяглая вайна.
З намі ваюе вельмі вялікая колькасць дзяржаў, і яны вельмі сур'ёзна нам прайграюць. Мы выцягваем з іх грошы, і яны вельмі шмат трацяць. А калі мы пачнем прайграваць, то бахнем па іх, і яны перастануць існаваць. Вова і Саша перамогуць у трэцяй сусветнай. Яны адзіныя, хто гэта зможа. Канец цытаты. Хто тут такія гэтыя Вова і Саша, вы, напэўна, здагадаліся. Дарэчы, Лукашенка для Арамнава застаецца непахісным кумірам. Падзеі 20-го года ён называе бунтам і радуецца, што Лукашенка захаваў уладу. Цытата. «Без яго у нас была б задніца. Мы павінны маліцца на Александра Рыгоровича. Лукашенка красаўчык, дай Бог яму шчасця. Александр Рыгорович круты. Ніхто супраць яго нічога не зробіць. Ніхто з ім не параўнаецца». Канец цытаты. Самога сябе ж Андрэй Арамнаў лічыць спартыўным спецыялістам сусветнага ўзроўню і кажа, што ўваходзіць у топ-5 па ўсёй планеце. Вось толькі чамусьці такога каштоўнага кадра ніхто не хоча браць на працу, і нават беларускай зборнай Арамнаў сёння не патрэбны. Асцярожна, беларусамі заняліся новыя махляры, на гэты раз візавыя. Як заўважылі журналісты Белсата, ашуканцы пачалі выкарыстоўваць новую схему падману даверлівых беларусаў. Аферысты прапануюць хутка аформіць візы ці іншыя дакументы праз інтэрнэт. Яны выдаюць сябе за супрацоўнікаў турыстычных агенцтваў і просяць даслаць скан пашпарту і зрабіць поўную аплату. Часта ў абвестках абяцаюць неверагодныя рэчы, тыпу скіньце скан пашпарту і мы вам аформім візу за 3 дні, але пасля атрымання грошай і дакументаў агенцтва проста знікае. Пры гэтым пашпартныя звесткі могуць выкарыстоўвацца для адкрыцця электронных гаманцоў і рахункаў, якія пасля выкарыстоўваюцца ў схемах адмывання грошай. У выніку чалавек, які хацеў паскорыць атрыманне візы, можа апынуцца намінальным удзельнікам фінансавых злачынстваў. У беларускіх крамах заўважылі чорную кукурузу. Такая незвычайная гародніна прадаецца ў крамах сеткі Санта. Паведамляецца, што яна больш салодкая, чым звычайная жоўтая, а цёмныя зярняты нібыта поўныя антыаксідантаў, якія запавольваюць старэнне. 1 кіях такой кукурузы каштуе 4 рублі і 99 копеек. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісвайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.